Рыцарские доспехи на ощупь, народные мотивы дуды и белорусская классика в аудиоформате. В республике проходят благотворительные акции для детей с нарушениями зрения. Подарить радость белорусским школьникам и тем самым приобщить их к национальной культуре – совместная инициатива социально-культурного учреждения «Моцарт» и культурной площадки «Простора Бай». Стартовала акция еще в конце марта в одной из столичных школ. Уже сегодня в числе ее участников и дети из Молодечна, рассказывает Юлия Круг. Амаль на 2 гадзіны школа-інтэрнат для дзяцей з парушэннямі зроку ў Маладзечні акунулася ў атмасферу сярэднявечча, часоў даспехаў, адвагі і гераічных баталій. Такое тут бачыць упершыню. Як і чым біліся старажытныя ваяры, дзейства стылізацыя мінулых часоў. Навадзелы так называюць гэтыя экспанаты і самі рэканструктары. Зброя, даспехі зроблены і сваімі сіламі і рукамі іншых майстроў, аматараў гісторыі і беларускай культуры. Сведкамі відовішча сталі дзясяткі навучэнцаў установы. Тэма шырокая і акрамя рыцарскіх баёвак, абмундзіравання і зброі гасцям будзе што паказаць і ў наступны раз у працяг сацыяльнага праекта. А у нас есть еще разные средневечные забавки. Як у средневечья забавлялись, але разом з тим і сприт свой павялічвалі. Ёсць яшчэ і розного кшталту атракцыёны, дзе можна там з луку пастраляць, сякеркі пакідаць. Гэтыя баі, гэтыя расповеды, яны па-іншаму пачынаюць успрымаць гісторыю. Вага такога рыцарскага адзення больш за 45 кілаграмаў. Лічба ўразіла, але не спужала хлопцаў прымерыць яго на сябе і хоць на хвіліну пабыць ваяром. 10-класнік Уладзімір Чарняўскі і ўвогуле адважыўся на сапраўдны рыцарскі бой. Асабіста праверыў меч на трываласць, а разам з тым і свае навыкі баявога мастацтва. Двигаться так немножко сложновато. Ну, очень прикольно вот. Чувство такое боевое. Вот новое оружие узнал. Так думал, мечи, копья, а сейчас намного больше. Как тренировались и как оборонялись. А тыя, для каго рыцарская справа паказалася складанай, далучыліся да свету традыцыйнай музыкі. З інструментам сярэднявечча дзяцей пазнаёміў сталічны музыка Яўген Барышнікаў. Такі тандем ваяры і дудар даволі сімвалічная з'ява тых часоў. Адсюль і кажуць, што як зайграе дуда, душа і ў бой, і ў скокі. Захапленне гэта традыцыйная музыка, традыцыйная культура ў цэлым, но дае вельмі хорошае адчуванне упэўненасці сябе на гэтай зямлі. З 80-х гадоў ідзе адраджэнне гэтага інструмента. На сённяшні момант інструмент, можна сказаць, што цалкам адроджаны. Ёсць досыць многа майстроў, многа музыкаў, которые выкарыстоўваюць інструмент не толькі ў традыцыйнай музыцы, але і ў сучаснай, у электроннай музыцы, в джазе ёсць праекты. І на памяць школьнікам прыемныя падарункі, ільняныя торбачкі з беларускім арнаментам, цукеркі, гарбата, але самае галоўнае – жывое беларускае слова, як падчас зносін, так і ў электронным фармаце. Кожнаму вучню аўдыёкніга ад кампаніі «Простора Бай» з творамі беларускіх класікаў, песнямі і казкамі. Мы запісалі ўжо вельмі шмат твораў беларускіх класікаў, замежных перакладаў на беларускую мову. І разам з сябрамі сацыяльнай культурнай установай «Моцарт» у нас з'явілася ідэя, чаму б не зрабіць дабрачынную акцыю і не падараваць беларускае слова ў гукавым фармаце тым, хто па розных прычынах не мае магчымасці чытаць звычайныя кнігі, у каго ёсць праблемы са зрокам і іншага кшталту парушэнні. У праекта 2 мэты. Па-першае, каб інваліды сёння актыўна ўдзельнічалі ў грамадскім жыцці. Другі аспект сумеснай акцыі – гэта пашырэнне беларускай культуры. Падараваць радасць арганізатары плануюць яшчэ ў 4 такіх навучальных установах краіны і 11 дзіцячых садках. Спіс людзей, хто падтрымлівае дабрачынную справу, немалы, як і колькасць шчаслівых дзяцей, хто змог у прамым сэнсе пальцамі ўбачыць культуру Беларусі. Юлія Круг, Іван Далкоў, МКТБ.